арыгі трафік Аамерыканскі фільм рэжысэра Стывіна Содэрберга, які даследуе складаны працэс нелегальна абароту наркотыкаў. Фільм з'яўляецца скарочанай адаптацыяй аднайменнага брытанскага тэлісерыялу але ыгінальную сюжэтную лінію, звязаную з пакістанам, замянілі на мексыканскую. У цэнтральнай ролі роберта уклаўда гливудская зорка ўладальніх двух оскараў майкл Дуглас, сын выбітнага акта кірка Дугласа. У фільме сабралася сур'ёзная група актораў другога пляну, улучана з рэальнымі палітыкамі. Кіннастужка атрымала чатыры оскары, адным з якіх, як лепш шэртай з другога пляну, быў уганараваны бынісіо Ддельтора за ролю мексыканскага паліцыяна Хавеера радрыгіса. Ён таксама быў узнагароджаны залатым глебусам, срэбраным мядзведзем берлінскага кінафестывалю прэміямі бафта і гельдыі кіноактораў ЗША у скарбонцы фільма яшчэ шэраг прэстыжных узнагародаў і намінацыў гостем кіналюбу сёння журналіст карэспандэнт еўрапейскага радыё для беларусі аўтар шматклікіх журналіцкіх расследаванняў праблемы наркаманіі ў беларусі евген балошын евўген перадусім першае пытанне Чым выкліканае такое ваш зацікаўленне праблемай наркаманіі ў Беарусі? Да мяне прыйшлі людзі, скажам так чыташы і сказалі такую рэч, якая з пачатку парадаксальнай падалася. прама падносам у цэнтры горада прадаюцца наркотыкі. Цэ вельмі моцная. і гэта аказалася праўдай. Рыхтавалі матэрыял, прыйшлі і казалася, што проста стаіць чарга. І набываюць субстанцыю для вельмі такого сур'ёзнага наркотыка, а потым пачалі аналізаваць колькасць пажыўцоў там сапраўды десятсяткі нават сотні тысяч чалавек нарка это вельмі вялікая праблема для беларусій масштабная яна ну, масштабная, таму что сусветная арганізацыя ахова здароўя яны даюць статыстыку, калі ёсць залежных там семь адсоткаў ад усяго насельніцтва гэта ўжо геноцид просто нацыій вы маеце нейкія лічбы пра залежнасць ад наротыкул у беларусі па самых аптымістычных пагрозахгнозах э, якія дае цэнтр маніторынга по ркаспажыванні у гародні знаходзіцца гэта сто восемнадцать тысяч человек а калі ось не памыліцца і сказаць что вось рэальная лічба і прафесіянал ніхто не скажу что вы хлусіце гэта двести тысяч на дадзены момант а... Вы пражылі даволі доўгі час у лацінскай аамыцы, у прыватнасці, у костаарыцы і ў гэтым фільме, які сёння мы, мы будзем глядзець, гаворка ідзе пра а, трафік, про анаргандаль, перасоўванне наркотыкаў з лацінскай аамыкай і злучаныятаы. Вы можа параўнаць маштаб гэтай праблемы ў беларуссіі, скажам, у коста арыцы. У беларусі гэта больш сур'ёзны масштаб з-за таго, што такіх традыцыйных наркотыкаў як коаін, як гераін у нас няма. Беларусь стала ахвярай так званых легальных наркотыкаў новага пакалення. Гэта насенне маку, якое выглядае вось як маг для булашак. Эфект ось, калі робіш ширку з гэтага маку як гераінавы атрымліваецца. І гэта гэтыя спайсы, розныя міксы, маркі, дызайнерскія наркотыкі, якія гадамі легальна прадавалаліся. І вось у мінулым годзе скажем так, выйшлі дэкрэты, якія вельмі сур'ёзна па наркарынку ударылі, але агромісты гэты рынак і агромістая колькасць пажыўцоў не супастаў нас з костарыкай. У гэтым фільме гаворка ідзе пра тое, як наркотыкі трапляюць з мексікі, у прыватнасці, злучаныя штаты Амерыкі. Там абсалютна зразумелы гэты трафік, адкуль і гэты трафік у Беларусь. З ваших г з вашихых даследаванняў гэты трафік натуральна з рассеі праз адкрытую мяжу таму што вязі каля ласка няма праблем ніхто цябе не затрымае нават не праверыць але от, ліку, цікава, маку, пакалі, не ў тым ліку вельмі цікава что насенне маку пакульно не было забаронена яно пастаўлялася у вялікай ступені нават з чэхі а ўвогуле што тычыцца спайсал іншых там дызайнерскіх наркотыкаў гэта вырабляецца ў Ккіае, дзе, дарэчы, за э, распаўсюджванне наркотыкаў, якія ўось афіцыйна прызнаны наркотыкамі, пагражае смяротнае пакаранне. Тым не менш гэта галоўны вытворца сусветны. У гэтым фільме гаворацца пра тое, як злучаныя Штаы Амерыкі на дзяржаўным узроўні спрабуюць вырашыць гэтую праблему, а, перакрыць усілякія шляхі прывозу, наркотыкаў, змагання з гэтым а, У якой ступені сёння можна змагацца з наркотыкамі эфектыўна, ці адбываецца гэта эфектыўнае змаганне ў Беларусі, ці ёсць нейкая дзяржаўная праграма, як у злучаных штатах Амерыкі, так і ў беларусі вось нейкая падобная праграма змагання з нарандлем? добра, так адкажу на гэта пытанне. з сярэдзіны двух тысяччных, калі ўвезлі наркотыкі новага пакалення да мінулага паза мінулого года у нас конь не валяўся менавіта з за таго што это прама пад, пад носам людзей адбывалася, вось гэты гандаль, а звычайны чалавек ён не разумее, што там набывае справільна выросла гэта колькасць, але вось па за мінулы год змяніліся людзі у беларускім наркакантролі гэта сілавікі вельмі аўтарытэтныя і прыныповая і яныз эту праблему зрушылі з месца і сёння сапраўды у нас ёсць стратэгія далей пытанне ў тым што рабіць з гэтымі людзь лукашенко прапанаваў пабудаваць для іх асобную турму і, і сказаў што стварыць для іх такой такія умовы каб ім э, ніколі не захацелось там займацца самыя жорсткія умовы стаў Скажам так, тое, што лукашенко звярнуў увагу на гэту праблему, самавольна, можа быць, па нормах міжнароднага права незаконна, але выдаў гэтыя дэкрэты, сціснуўшых кулак, гэта я стаўлюся да гэтага гэта гэта вельмі добра. Тут ён абрэзаў магчымых карупцыянераў, якія на гэтым зараблялі і ставілі палкі ў колы, каб прынялі закон у парламенце. Але Вось стаўленне да спажыўцоў,ось гэта ось турмы, э, і гэтак далей ось жорсткая рука. ось гэта можа быць памылковай тактыкай да гэтых людзей, прынамсі, якія спажываюць. Што тыжыцца наркадылераў, Я наркотыкамі не гандлюю, я думаю, што можа быць это і нармальна. Мо быць і гэтыя турмы мальна. Вы можетеце сабе ўявіць, колькі адзін дылер можа знішыць людзей яяўляю, але калі выйшаў фільм на аркагандаль у злучаных штатах амерыкі, кангрэсмены, сенатары і іншыя палітыкі вельмі моцна скрытыкавалі гэты фільм перадусім за паказ брутальнасці ў змаганні з гэтым злом. А, му і як вы былі там у лацінскай амерыкі вы ўсе гэта бачылі гэтак далей, наколькі насамрэдж брутальны ідзе межа адаппушчальна змагання за гэтым злом Мне здаецца, што канкрэтна ў гэтым фільме все паказано даволі далікатна. трэбаба ўзгадаць, калі ён быў выпушаны гэты фільм яму ўжо больш за десятьсяць год і пазней былі стужкі, куды больш жорсткія але Чаму людзі паўсталіва, што брутальна паказваецца нельга, таму што гэтыя кангрэсмены могуць быць уцягнуты, Некаторыя ў гэты нарагандаль не будзем забываць сусветную статыстыку неш Німен... каля пят процент людзей, якія змагаюцца насамрэч уцягнуты у наркабізнес, з'яўляюцца лабістамі, это першая прышына чаму могло выклікаць гэта пратэст так такого кшталту вось прадукцыя фільмы скажем так людзі магні, маглі разнірававацца а другая прычына что калі ты сядзіш у прыхожым кабінеце ў мяккім крэсле не высовваешь свой нос вельмі далёка і не бачыш рэчаіснасці якая адбываецца восьось таких фіфаў магчыма такі фільм мог разлаваць але рэчаіснасць яна яшчэ больш жорсткая чым показано ў гэтым фільме тое што пабашыў я а я бываў у прытонах с пачатку як, як наркаспажывец замаскіраваўшыся і ўвогуле потым як журналіст таму што з пачатку я парушаў журналісцкую этыку тое што я пабашыў скажу шшыра вот, потым не спаў пару ношыў это страшнош вот у гэтым фільме ёсць бы паказана некалькі шляхоў Больш такога гуманнае стаўленне для людзей. У злучаных Штатах Амерыкі леуць наркаманах. Я гаворыць, адзін з герояў гэтага фільма у мексіцы іх не леуць, Я спажывают наркотыкі, самыя вылечваюцца, гэта значыць зыкоюць жыцця і палеппшаюць статыстыку. адным наркаманам становіцца менш і гэтак далей. У Беларусі прапаноўваюць сажаць у турмы які шлях найбольш гуманны, чалавечны і эфектыўны з вашага гледзяшча я чыч кінуць на прывол чы сажачу турмы маё меркаванне что жорсткая рука павінна быць у тым сэнсе што законы павінны быць вельмі жорсткія але што тычы нарка пажыўцоў вельмі важна не выкідаць гэтых людзей за борт это вельмі важная рэж і як раз таки у фільме трафік людзі і гераіня адна з гераін якая сталала наркозалежная, яна не была выкінута за борт. Гэта вельмі важная рэч, таму што з спачатку у нас у беларусе людзей, гэтыя сотні тысяч чалавек іх падсадзілі бездзеяннем чыноўнікаў, якія сядзелі ў мяккім крэсле і не звярталі ўвагу. пакуль не з'явіліся пэўныя матэрыялы і сумленныя людзі не звярнулі належную ўвагу да гэтага. А зараз выкінуць гэтых людзей за борт, па іх віне у тым ліку, Яны трапілі ў гэту сітуацыю, сталі наркозалежнымі. Хачу звярнуць яшчэ ўвагу на такі нюанс, што менавіта у маіх расследаваннях, якія адыгралі сваю руль, менавіта нарколежныя людзі, рызыкуючы, дапамагалі іх рыхтаваць. У гэтым сэнсе тое, што вы зараз сказалі, якраз мне падаецца найбольш каштоўны патаз фільма наркаганндаль, у гэтым і заключаецца трэба вярнуцца ў сям'ю, у грамадства і гэта адзін са шляхоў перамагання гэта зла. Нашым гледачам я зараз прапаную самім паглядзець гэта складаны, трывожны і вельмі шчыры фільм наркагандаль.